Яго голас гучаў грамчэй за сотні іншых галасоў гэтага свету. Ён быў гучней, чым галасы якіх-кольвечы палітычных і рэлігійных дзеячоў. Да яго голасу прыслухоўваліся і тыя, хто мае ўладу, але падуладныя таксама ахвотна яго слухалі. Яго голас немагчыма было не пачуць, бо ён гучаў сугучна з сумленнем цэлага народу. Гэта голас святога Яна Хрысціцеля, прарока. Пра яго унікальнасць сведчыў сам Божы Сын, называючы яго найбольшым сярод народжаных ад жанчыны. Сябры, прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячеслав Барок. І на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце, а тым падзеям, якія разгортваюцца вакол нас і уключна разам з намі, мы імкнемся даць таксама хрысціянскую ацэнку, даючы таксама і адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі у выглядзе самых розных выклікаў. Сёння я прамаўляю да вас з Мосара, з гэтага прыгожага месца, дзе збудаваны храм у гонар святога Яна Хрысціцеля. Так вось, гэты святы таксама вельмі гарманічна ўпісаўся ў гісторыю нашага народа беларускага, а не толькі гэтага маляўнічага месца тут у куточку Беларусі у Мосары. Ведаеце, толькі аднаго святога, гэта Яна Прадвесніка, касцёл каталіцкі узгадвае на працягу года аж 2 разы. 24 чэрвеня, адзначаючы яго нараджэнне для свету, і 29 жніўня, азначаючы ягонае нараджэнне для неба, гэта значыць прыгадваючы яго пакутніцкую смерць. Так склалася гістарычна, і можна меркаваць, што наогул першым храмам і манастыром на нашай зямлі беларускай быў храм, збудаваны ў гонар святога Яна Хрысціцеля. Быў ён у Полацку, і яго паўстанне напрост звязана з місіяй прапаведніка са Скандынавіі Торвальда Вандроўніка, які згодна з сведчаннямі скандынаўскіх сагаў хрысціў Полацк у 986 годзе. Заўважце, сябры, гэта на 2 гады раней, чым хрысціўся нават Кіеў. Кіеўская Русь, князь Владзімір хрысціўся, вядома, на 2 гады пазней. І паводле запісанай у першай палове 13 стагоддзя пасмы пра Торвальда Вандроўніка, ён заснаваў на Русі цудоўны манастыр побач з царквой, якая была асвечана ў гонар Яна Хрысціцеля, і там жа быў пахаваны. Гэтую цытату я падаю згодна з інфармацыяй на партале, узятай на партале Крыніца.Інфо, якую падаў Максім Гацак. І гісторыя нашай краіны адзначана, дзякуючы гэтым падзеям, больш тысячагадовай прысутнасцю хрысціянства. Уласціва, можна казаць, у хрысціянскай прысутнасці пад музыку прапаведавання Евангелія. Ведаеце, не так, як я тут пад музыку прапаведую, пад музыку трактара, які праехаў побач нас. Так вось, а ў нас у краіне у хрысціянскай прысутнасці пад музыку прапаведавання Евангелія фарміравалася наша нацыя, развівалася культура, будавалася дзяржаўнасць. Слова Божие, даючы характарыстыку святому Яну Хрысціцелю, зазначае у Евангеліі паводле святога Марка ў раздзеле 6, вершы 20 чытаем, што ён чалавек справядлівы і святы. І гэты прарок заклікаў да справядлівасці.
І дзеля прарока справядлівасці варта, узгадваючы сёння святога Яна Прадцечу, шанаванага спакон вякоў у Беларусі, звярнуць увагу і на захаванне справядлівасці у трактаванні нашай гісторыі. Гаворачы пра нашу краіну і дзяржаву, нельга абмяжоўвацца гісторыяй толькі уласнай ці гісторыяй свайго пакалення, той гісторыі, якую перажыў сам. Трэба выйсці па-за межы перажытага намі самымі досведу і дакрануцца да каранёў гісторыі нашага народу. Для хрысціяніна гэта вельмі важны момант, бо акурат ён дазваляе узгадаць гісторыю чалавецтва і бачыць свой пачатак у Богу, дзякуючы чаму чалавек поўна пачынае разумець сваю тоеснасць, сваю свядомасць, бо кранаючыся вытокаў гэтых каранёў мы даходзім да той праўды, што да, сапраўды мы людзі ў гэтым свеце не выпадковыя, але мы маем прадвызначэнне, якое прадназначана Богам, бо мы створаныя Богам. І вось святы айцец папа Францішак у энцыкліцы «Фрателі Туті» усе браты, ён перасцерагае пра тую пагрозу, якая існуе ў сучасным свеце для чалавека, і ў параграфе 13-14 папярэджвае пра пагрозу канца гістарычнай свядомасці. Ягоная думка такая, што розныя ідэалогіі, забіраючы гісторыю, дзейнічаюць так, каб чалавек быў пустым, без каранёў, і падпарадкоўваўся планам іншага, і каб можна было гэтым чалавекам маніпуляваць. Усё вельмі проста. Забіраеш гісторыю, пачынаеш чалавекам маніпуляваць, маеш над ім тады ўжо ўладу. У Беларусі, пераносячы гэтыя словы папы Францішка на нашу рэальнасць, можна казаць так, што ў Беларусі той, хто спрабуе абстрахавацца, адарвацца ад гістарычнай спадчыны, ды сказаць, што гісторыя нашай дзяржавы, напрыклад, пачалася 27 гадоў таму назад, калі выбралі першага прэзідэнта краіны. Альбо гісторыя наша пачалася з моманту Другой сусветнай вайны, гэта значыць 80 гадоў таму назад. Бо калі мы перамаглі, вось тады гісторыя наша пачалася. Слухаючы ідэолагаў, і дзяржаўныя СМІ можуць скласціся такое ўражанне. Альбо яшчэ некаторыя могуць даць 100 гадоў і казаць, што наша гісторыя краіны пачалася 100 гадоў таму назад з даты ўтварэння савецкай Беларусі. І вось той, хто так спрабуе сцвярджаць, ён, сябры, выконвае функцыю маніпулятара. І гэта значыць што? Гэта значыць, ён спрабуе, украўшы гісторыю нашу багатую Беларусі, маніпуляваць чалавекам. Вядома, гісторыю народа спрабуе скрасці тады, калі той, хто спрабуе скрасці, імкнецца здабыць над іншым уладу, якая яму не належыць. Усё праз маніпуляцыі, да? Хітры ход. Аднак будзьма гэтага свядомыя. Так вось, нават у такой сітуацыі, калі падавалася скралі гісторыю і падавалася б няма таксама выхада, да? Бо сёння таксама ў Беларусі не адзін можа задаць сабе пытанне, як жа знайсці выйсце ў Беларусі ў такой непростай сітуацыі, крызіснай сітуацыі, калі сапраўды немагчыма не заўважыць грамадска-палітычнага крызісу, які ўсё набірае абароты. І вось папа Францішак кажа, ацэньваючы гісторыю іншых народаў, перажываючы падобныя досведы балючыя, ён сцвярджае ў гэтай жа энцыкліцы «Усе браты», што выхад ёсць, што выйсце ёсць. І адпраўная кропка ў гэтым выйсці ёсць
такая: пачаць нанова ад праўды. Даслоўна ён гэта пішаць у параграфе 226. Бо людзі маюць права ведаць, што здарылася. Інакш кажучы, прыгожая вельмі хмара ідзе. Спадзяюся, паспею дагаварыць. Так вось, інакш кажучы, людзі маюць права ведаць сваю гісторыю цалкам. І мы, беларусы, маем права ведаць, што наша гісторыя мае не 27 гадоў, не 80, нават не 100, але яна адзначана, як я сказаў, тысячагадовай прысутнасцю хрысціянства на нашай зямлі. А таму мы не можам у няведанні перагарнуць старонку, але з шацунку да гісторыі, як кажа папа, і працытую ягоныя словы з параграфа 249 даслоўна, мы мусім падтрымоўваць полымя супольнай свядомасці, пераказваючы наступным пакаленням сведчання аб агіднасці таго, што адбылося. Полымя, якое ажыўляе і такім чынам захоўвае памяць пра ахвяры, каб сумленне чалавека станавілася ўсё больш моцным перад абліччам усялякай волі, дамінацыі і знішчэння. Згодна з падзеямі з гісторыі нашай зямлі, асабліва цяпер у часе небывалага грамадскага палітычнага крызісу нашай краіны, мы маем права чэрпаць з багацця гісторыі. Маем права чэрпаць з багацця нашай хрысціянскай спадчыны і прыслухоўваць. Ведаеце, завалилась моя камера, потому что тут подошла такая фигура. И вот я еще раз пригадываю, что сапраўды мы маем право ведать свою историю и из этой истории черпать. Мы, белорусы, повинны памятать свою тысячагадовую христианскую историю, якая пачыналася з манастыра ў Полацку, збудаванага ў гонар святога Яна Хрысціцеля. Ну і падсумоўваючы місію святога Яна Хрысціцеля, я хочу нагадаць, што сапраўды ён патрапіў у турму. Як кажа Слово Божие, Ірод яго пасадзіў, той самы евангеліст Марк. Хоць Ірод і быў перакананы, што святы Ян Хрысціцель справядлівы і святы, аднак пасадзіў яго ў вязніцу на праўду. Ён сказаў Іроду, што ён можа узяць жонку свайго брата. Так вось, замест таго, каб самому памяняцца і пакаяцца ў сваім памкненні, ён забівае свайго брата і вырашае праблему. Я спадзяюся, што прыйдзе такі час, што мы ў Беларусі пачнём праблему паміж намі, братамі і сёстрамі адной краіны вырашаць зусім іншым чынам, углядаючыся місію святога Яна Хрысціцеля. І мы, калі слухаемся да закліку пакаяння, то перажывем радасць новага спаткання, спаткання з Богом, спаткання ў любві са сваім братам. А дзеля гэтага трэба вось прыслухацца да святога Яна Хрысціцеля. Няхай нам у гэтым усім благаслаўляе Бог. З вами быў я, Вячеслав Барох. З намі, правда, і Бог. Жыве Беларусь. З Богом.